З Брэста, Магілёва, Мінска сабраліся навучэнцы гімназій, каледжаў, акадэміі музыкі, каб здзівіць віртуознай ігрой на фартэпіяна. У конкурснай праграме яны павінны былі прадставіць на суд журы твор для 2 раяляў і сачынення для 1 фартэпіяна ў 4 рукі. В состав жюри входят наши доценты кафедры специального фортепиано Академии музыки, высококлассные специалисты, профессионалы, не только в исполнительском фортепианном искусстве сольном, но и те, которые играют сами в фортепианных ансамблях, фортепианных дуэтах, то есть сами непосредственным образом имеют отношение именно к этому виду музыкальной деятельности. Микулик Сергей Александрович, Русакова Марина Владимировна, Асташкина, Мысливчик Елена Сергеевна. Сярод удзельнікаў конкурсу былі і кітайскія дуэты Цюядзі і Юаньцзэ, а таксама Сюэ Вэньсюань і Ши Цяньчжан, якія навучаюцца ў Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі і Рэспубліканскай гімназіі каледжы пры ёй адпаведна. Китайские обучающиеся тоже присутствуют. Так что мы надеемся, что это будет только расти, что количество участников, международных участников будет увеличиваться. Ну и кто знает, может, нас ждет немножко более расширенный формат. Акрамя кітайскага дуэта пераможцамі конкурсу сярод навучэнцаў устаноў сярэдняй спецыяльнай адукацыі сталі Александра Бабёр і Крысціна Грыцкова з гімназіі каледжа мастацтваў імя Івана Ахрэмчыка. А ў другой катэгорыі, дзе былі прадстаўлены студэнты і магістранты, перамогу атрымалі Александра Голубцова і Генрых Кароль з Акадэміі музыкі. С точки зрения энергетического, намного приятнее в дуэте играть. Ты чувствуешь товарища, вы вместе музицируете, это очень приятно. Но мне кажется, в то же время, когда ты играешь сольно, это совершенно другие эмоции. То есть лично мне невозможно сравнивать. Это 2 разные задачи. Адкрыты конкурс фартэпіянных дуэтаў ладзіцца другі раз і мусіць стаць традыцыйным, бо дзверы Беларускай дзяржаўнай акадэміі музыкі адчынены для студэнтаў і навучэнцаў музычных гімназій каледжаў усёй рэспублікі.